Эйнкарым малая радзіма працечы, бацькоўская хата з квітнеючым садам. Над месцам цудоўным пяшчотнай сустрэчы уецца і сёння лаза з вінаградам. Там песня салодка з душы палілася, дзіцятка ва ўлонні праславіла Бога. І дзева прачыстая з ёй абнялася, прыпаўшы да будучай маці прарока. Каб нам у малітвах душой акрыліцца, высока над будным надзённым узняцца, да сцежак евангельскіх тых прызямліцца, з угодніцай Божай у садзе спаткацца. Радзіма працечы нябесны Эйнкарым, у госці святыя бацькі запрашаюць, і плодам любові іх доўгачаканым вялікую радасць усім абяцаюць. Праведных твоих Захарии и Елисаветы, Господи, память празднующие, теми молим Тя, спаси души наша.